Плошчы носіць імя героя Савецкага Саюза, ураджэнца Крычаўскага раёна Іосіфа Гусакоўскага. Мы прысвячаем свае мірныя працоўныя дасягненні. На бітву крывавую сына праводзіш з хаты. На шчасце і ўдачу пасеяла маці зярняты. Калі дачакаецца маці з тых зерняў усходу, сын прыйдзе з паходу, са славою прыйдзе з паходу. Дарэмна ўздыхала, чакала і шчасця, і долі, упалі зярняты на камень шчарбаты ў полі. Дарэмна здалёку паўнюткія вёдры цягала, той камень у спёку вадой і слязьмі палівала. Да кроплі іх выпіў задымлены камень пякельны. Два леты кіпелі на ім яны, як на патэльні. Ля каменя упала цярплівая маці ў знямозе. У роспачы скардзіцца стала знаёмай дарозе: «Пачуй мае словы, улашчы свой камень суровы. За гэта вярбою гатовая стаць над табою. Осень на ім не вясною, пакуль ён не стане зямлёю, закляты табою». З дарогі ўставала і каменю маці казала: «Вады табе мала, і матчыных слёз табе мала. Цяпер я крывёю сваёю цябе праклінаю. Ты станеш зямлёю, а каменем стану сама я». І тройчы такою кляцьбою той камень пракляла. Стаў камень зямлёю. Сама ж яна каменем стала. На камні былым пры дарозе узыходзіць зярняты. Вяртаецца сын па дарозе з паходу да хаты.